Слухайте, ну давайте закругляться. Карацей, нам трэба дапамагчы офісу Светлане Тихановскай. Трэба дапамагаць тым, хто нешта робіць і прасоўвае. Можем. Вот что надо попросить, каб яна что нас допустила кудысьці, сустрэнемся, паговорым, ці што, як ей дапамагчы конкретно. Ну, трэба з ёю размаўляць, конечно. Светлана Тихановская, вот заўважце, калі ласка, мы не ведаем, хто у вас там рашае сустрэчы гэтыя составляе. Мы хочам вам дапамагчы. Не, ну толькі пачакайце, ведаеце, Андрей Павук і Владимир Мацкевич, як две адзінкі баявыя, да? Калі нас такіх там, ну не ведаю, шмат тысячаў, да? І што, кожны пойдзе і будзе дурыць мазгі Тихановскай ці Франуку Вечоркі? Давайте мы спачатку сваю канцэпцыю, так сказать, придумаем, так? Давайте мы это самое с Павуком, Мацкевич с Павуком домовиться, как вариант, так. Будем шукаць трэцяга потым, а потым яшчэ. Так, можа хто яшчэ захоча. І вось тады, зрабіўшы нешта, да. Ну і пацвердзіўшы свае паўнамоцтвы, што мы можам не вось мае дурасці там ці кагось, да, балаболіць. А нешта рабіць. А за намі стаіць пэўная сіла. Мы гэтую сілу можам прапанаваць для сумесных карысных дзеянняў. Калі вы згодныя скарыстацца гэтай сілай, давайте шчыра без гэтых самых дурасцяў розных паразмаўляем пра гэта. Вось тады это можна. Згоден. А так, калі вось, ну, не ведаю, канешне, хто там крытыкаваў зараз гэты сход неабыякавых, так званы. Народная грамада. Ну, сама народная грамада. Гэта сама там была. Да, я крытыкаваў. Я быў в прошлом году, а зараз не быў. Ну, і што вось гэта, калі яны будуць? Вони ж нічого не прапануюць. Ну, такі ж, неабыякавыя. Сама грамада. Я вельмі добра стаўлюся да Сергея Спарыша, напрыклад, але чаго цапляцца за гэтую грамаду, як вся гісторыя якой, гэта скандалы за скандалам просто. Я так кажу, ствары сваё. Ну, конечно. Будь самим собой, что ты тут и лезешь, эту громаду. Мёртвое трэба хоронить. Вот так вот. Да. Як казаў Христос свой час, хай мёртвыя хоронять сваіх мертвецоў. Вот так вот. Ну, і арганізацыі, супольнасці розныя не маюць каштоўнасці, ну, іх трэба просто зачыняць, бо яны пачынаюць весці паразітычнае такое жыццё, да, самі захоўваць сябе, так само, як і Лукашенко захоўвае ўладу, чапляючыся сінімі пальцамі. Ідзіце нам, моя вам парада. Ідзіце працаваць у тралейбусны парк. Тыя, хто ў народнай грамадзе і ў іншых мёртвых арганізацыях. І там набярэцеся розуму. Больш карысці будзе. Альбо дворнікам ідзіце. Дзякуй, вялікі Владимир Владимирович. Спадзяёмся, што вам было цікава і будзе карысна. Глядзіце гэты стрым у запісе і это самае. І записывайтеся на нас у кружок. Як наш кружок будзе называцца. І будьце кемлівымі, разумнымі і шчырымі, а не зайздросціць. Лічыць іншых